Вітаю спадарства, я Валер Руселік і гэта праграма «Размова на Белсаце». Назіраючы за тым, як завар'яцелы ад улады і крыві дыктатар усё больш шалее ў сваіх рэпрэсіях супраць беларускага народа, асабіста я думаю пра два моманты. Па-першае, Лукашенко не вечны. Рана ці позна ўсё гэтае цемрашальства скончыцца. І па-другое, а ці задумваюцца тыя, хто сёння верна служыць Лукашенку і таксама чыніць злачынствы супраць беларускага народу, ці задумваюцца ўсе гэтыя злачынцы пра наступствы? Як яны ўяўляюць сабе свой уласны лёс пасля таго, як Лукашенко сыдзе? І мне асабіста бачацца два сцэнарыі. Першы і найгоршы для лукашыстаў – гэта калі ім аукнецца іх жа прынцып «иногда не до законов». Тады гэта будзе цэлая серыя самасудаў над лукашыстамі, якія будуць чыніць пацярпелыя ад лукашызму грамадзяне. І другі сцэнар – гэта люстрацыя, то бок калі ўсе злачынцы адкажуць за свае дзеянні паводле закону. І вось пра люстрацыю давайце і паразмаўляем з маім сённяшнім госцем, юрыстам, прадстаўніком Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Михаилом Кириллюком. Михаиле, вітаю вас. Вітаю. Паслухайце, я адразу скажу, што, канешне ж, ёсць яшчэ і трэці варыянт, трэці сцэнар, гэта калі аніякай адказнасці ніхто не панясе са злачынцаў і аніякай люстрацыі не адбудзецца. Вось перш чым пачаць пра саму люстрацыю гаварыць, хацелася б вось пра гэты трэці сцэнар. Калі не будзе люстрацыі, то што гэта можа азначаць для новай Беларусі? Цікавае пытанне. Ну, напэўна, мы можам адказаць на яго, калі паглядзім зараз у навіны, таму што сённяшняя сітуацыя в Беларусі, на мой погляд, гэта вынік таго, што пасля развалу Савецкага Саюза люстрацыі не было. І мы зараз жывем у краіне, дзе камуністы не былі люстраваныя, дзе адказнасці за злачынства камунізму не было, дзе камітэт так званай дзяржаўнай бяспекі не быў закрыты, дзе архівы не былі адкрыты, дзе сталінскія рэпрэсіі супраць беларускага народу не былі пераасэнсаваны. І вось, на погляд, гэта тое, што мы зараз маем, гэта вынік таго, што мы не зрабілі 30 год таму назад. То бок гаворка пра тое, што сёння зноўку не зашкварна быць сталіністам, насіць вось форму НКВДшнікаў, з тэлеэкранаў афіцыйных каналаў заклікаць да забойства палітычных апанентаў, калі Губазік гаворыць, мы там будзем вас страляць і так далей. Пра гэта гаворка ідзе? Пра гэта, але вы кажаце пра сацыяльныя, але яшчэ ёсць юрыдычныя наступствы. Напрыклад, люстрацыя ў першую чаргу касаецца, яна датычыцца службовых злачынцаў, і гэта датычыцца асобаў, якія маюць дачыненне да кіравання дзяржавай. І для чаго яна робіцца? Для таго, каб пазбегнуць магчымасці даць ім злоўжываць сваім службовым становішчам. Таму што калі мяняецца ўлада, калі ўсё Лукашенко ж ён не адзін здзяйсняў усе свае злачынствы. Так, у яго ёсць паплечнікі, іх шмат, і што яны будуць рабіць у гэты момант? Ну, менавіта як усе злачынцы на іх месцы вынішчаць архівы, рабіць спробу вынішчыць усе доказы, як мага хутчэй і як мага больш знішчыць доказаў таго, што менавіта яны прымалі якісьці удзел у гэтым. І таму гэта неабходна зрабіць. Ну што ж, давайте тады пра люстрацыю і пагаворым, таму што я сам з'яўляюся такім прыхільнікам люстрацыі абсалютным. І мне здаецца, што вось галоўная ідэя самой люстрацыі, што самае важнае трэба зрабіць, гэта публічна прызнаць рэжым Лукашэнкі злачынным і публічна яго асудзіць, каб гэта было зашкварна, каб не было потым інсінуацыі пра тое, што а не ўсё дрэннае было пры Лукашэнку і гэтак далей.
якая ілюстрацыя павінна быць? Магчыма, яна нейкая ёсць універсальная паняцце ілюстрацыі, альбо ва ўмовах Беларусі штосьці своеасаблівае мае быць? Ну, гэта агульнаправовае паняцце. У кожнай краіне оно прымяняецца па-свойму. Як трэба зрабіць у Беларусі? Ну, я не столькі там думаю пра сябе, што я ведаю. Я больш да таго, што у Беларусі павінны быць свабодныя выбары, на іх павінны быць свабодны парламент і грамадская дыскусія, і гэты свабодны парламент, які адлюстроўвае волю народу, а не тыя самазванцы, як зараз, прымае закон аб люстрацыі, і мы гэты закон выконваем. То бок, і для гэтага павінна быць нейкая грамадская згода. І для гэтага патрэбна дыскусія, да гэтага патрэбны абмен інфармацыяй, таму што зараз у Беларусі існуе думка, што люстрацыя гэта нешта вельмі страшнае, гэта помста, гэта нібыта цябе не то што звальняюць з працы, а лішаюць пазбаўляюць усёй маёмасці, і ты не можаш уладкавацца нікуды на працы больш. Але гэта не так. Люстрацыя прадугледжвае абмежаванне актыўнага ўдзелу у кіраванні дзяржавай для тых лиц, хто злоўжываў службовым становішчам вось у гэты перыяд. І гэта важна зрабіць, таму што, як мы бачым, калі гэта не зрабіць, то тыя ж самыя функцыянеры, яны проста мяняюць колер, так, як яны перабываюцца папросту. Як яны вось пасля Савецкага Саюза былі там атэістамі, потым пачалі хадзіць у храмы, былі ў іх там чырвоны сцяг, стаў чырвона-зялёны. Я не думаю, што для іх будзе праблема павесіць на сябе бело-чырвона-белы сцяг і рабіць тое самае па другім сцягам. Але калі мы жадаем пастроіць грамадства і краіну, якое будзе пабудавана на законе, то мы павінны гэта зрабіць, бо зноў казалі пра помсту, так, што гэта помста. Дарэчы, у Расіі, адкуль Беларусь бярэ вельмі шмат у прававым кіраванні, ужо ёсць канцэпцыя для правасуддзя пераходнага перыяду, якая так і называецца, мне вельмі падабаецца назва, «Между местью і забвением». І гэта тое, што адлюстроўвае законную справядлівасць. То бок не павінна быць і помсты, але не павінна быць і безнаказанасці. І гэта будзе тое, што адлюстроўвае добры закон ад дрэннага. Ці правільна я разумею, што якраз закон аб люстрацыі можа і дапамагчы пакараць сапраўдных злачынцаў ва ўмовах, калі яны будуць актыўна знішчаць доказы сваёй злачыннай дзейнасці. То бок, я хочу прыгадаць гэты пашыраны ў свеце прынцып супрацоўніцтва са следствам, з судом, калі хтосьці таксама ўдзельнік, але там не вельмі сур'ёзны злачынца, ён здае іншых, умоўна кажучы, ён мае свае нейкія доказы вінаватасці ўсёй злачыннай гэтай сістэмы, і гэта яму таксама залічваецца, і ў гэткім выпадку ён можа пазбегнуць нават альбо часткова, альбо цалкам наўпроставага вось такого пакарання. У беларускім крымінальным кодексе ёсць такі артыкул, і гэты прынцып, які, безумоўна, павінен выкарыстоўвацца. Але люстрацыя гэта ўсё ж такі трохі не пра крымінальную адказнасць. То бок, крымінальная адказнасць гэта крымінальная адказнасць. Калі ты аддаў, напрыклад, вось суддзя, які, на прыкладзе паспрабую, вось суддзя, які там даў невінаватаму чалавеку прысуд 10 гадоў турмы. За гэта ёсць канкрэтны артыкул у беларускім крымінальным кодексе. Для гэтага суддзі не трэба ніякай ілюстрацыі. Трэба проста прымяніць артыкул крымінальнага кодексу за заведама ложны прыгавор. Всё. І там ёсць тэрмін, і гэты тэрмін трэба выконваць. Але што рабіць, напрыклад, з другім суддзёй, які быў у судовай сістэме, не рабіў такіх злачынных прыгавораў,
ці можа ён працаваць далей суддзёй Беларусі. І зараз, калі ён няма доказаў, да, што ён там якісьці злачынствы такія страшныя нарабіў. І зараз ёсць такая думка сярод гэтых людзей, што не, я ж не рабіў нічога дрэнна, я проста працаваў у гэтым судзе. Але тут пытанне не для таго, каб іх пакараць, таму што караць трэба толькі па крымінальнаму кодексу, либо не караць увогуле. Гэта люстрацыя прымаецца для таго, каб можна было пабудаваць больш справядлівае грамадства, больш справядлівую дзяржаву. Таму што, калі ты быў суддзёй пры Лукашенка ў такой сістэме, у мяне пытанне да тваіх этычных вартасцяў, да? Ці можаш ты працаваць суддзёю Новай Беларусі? І ў мяне пытанне да тваёй карумпаванасці. Ці можна тады сказаць, што вось як мухі і котлеты асобна, вядомы выраз, то вось тут якраз люстрацыя – гэта гаворка пра злачыннасць усяго рэжыму Лукашэнкі, а вось крымінальная адказнасць за канкрэтнае злачынства, і таму вось як бы і не блытаем. Так, крымінальная адказнасць – гэта адказнасць канкрэтных людзей. А там мы папросту адхіляем ад кіравання дзяржавы. І вось тут яшчэ ёсць адзін з аргументаў тых, хто выступае супраць люстрацыі. Яны гавораць, а як мы люструем усю сістэму лукашызму, а кім мы тады заменім гэтых людзей? Дзе мы умоўна набярэм там 150 тысяч міліцыянтаў, дзе мы набярэм не ведаю колькі тысяч суддзяў і гэтак далей. Ці ёсць нейкі контраргумент на гэта? Дарэчы, у Беларусі не так шмат суддзя. Напрыклад, калі мы пра суддзя размаўляем, там пра міліцыянтаў я не вельмі вялікі спецыяліст, іх усяго ці знойдзем мы ў Беларусі сярод 9,5 мільёнаў людзей 1200 сумленных праўнікаў. Я веру, што знойдзем. Ці знойдзем мы сярод 9 мільёнаў беларусаў тых людзей, хто здольны не катаваць, а выконваць інструкцыю, бо, напэўна, працаваць міліцыянтам з усёй павагай да гэтай прафесіі, гэта не ядерная фізіка, што гэта мабыць быць 3 нобелеўскіх лаўрэата за ўвесь свет, так? Я ўпэўнены, знойдзем. Дарэчы, што з'яўляецца плюсам? З'яўляецца праца у суддзёй у лукашэнкаўскай Беларусі асабіста пасля 20-го года плюсам ці мінусам да прафесійна-маральных якасцяў гэтага чалавека? Мне здаецца, што больш мінусаў, чым плюсам. Михаил, апошняе, у нас літаральна 2 хвілінкі застаецца, апошняе, ці робіцца сёння штосьці вось падобнае, скажем, на працу над праектам будучай люстрацыі? Бо вось, наколькі мне вядома, ёсць вось універсальная крымінальная юрысдыкцыя, якой займаецца народнае антыкрызіснае ўпраўленне, а вось пра праект люстрацыі ці гаворыцца штосьці, ці плануецца вось нейкая праца ў гэты кірунак? Універсальная юрысдыкцыя – это ўсё ж такі адказнасць за катаванні. Наконт люстрацыі мне падалося, што гэта тэма важная, і што трэба стартаваць і гэтую размову, і што нам трэба збіраць больш інфармацыі, больш думкі беларусаў аб гэта, розныя думкі, і, вядома, нам патрэбна, каб было нейкая каардынаваная пазіцыя паміж усіх дэмакратычных структур Беларусі ў гэтым напрамку. І тады мы зможам распрацаваць нейкі праект. Ўжо прымаць яго, вядома, будзе новы парламент Беларусі, а не тое, што зараз ёсць. Што ж, будзем на гэта спадзявацца. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Спадарству хачу нагадаць, Михаил Кірылюк, прадстаўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, таксама былы адвакат, юрыст, быў з намі у студыі. Ад сябе я паўтару тое, што неаднойчы ўжо агучваў. Мне асабіста здаецца, што ў інтарэсах саміх прыхільнікаў і памагатых рэжыму Лукашэнкі
у тым, каб калі іх і судзілі, то судзілі якраз паводле закону, а не паводле прынцыпу інагда не да законаў, які вось яны накінулі на Беларусь сёння. Будзем спадзявацца, што закон і справядлівасць вернуцца ўсё-такі ў Беларусь, і ўсё у нас будзе добра. Дзякуй вялікі вам, я Валер Руселік. Заставайцеся на Белсаце.